бязмерная веліч мілаты. Гэта зварот наш, 4-й зварот да ліста да эфесянаў. І чаму безмерная? Вось такая назва безмерная веліч мілаты. Чаму безмерная? Скажите, калі ласка, у меня такое пытанне, а якою мерою можна змерыць тое, што невыміральна, невыміральна зусім? Как змерыць тое, што не мае граніц, межаў? Нема мяжы, як змерыць? Как змерыць тое, што не мае ні пачатку, ні канца? А пачатак, канешне, гэта стварэнне свету. А мілата, памятаеце? Пачатак гэта стварэнне свету. А мілата, памятаеце, у Эфесянаў у 1 раздзеле: бо Ён, Бог, выбраў нас у ім, у Хрысце Ісусе, перад стварэннем свету. Перад стварэннем свету. А стварэнне свету – гэта пачатак. Быццё. На пачатку стварыў Бог неба і зямлю. На пачатку стварыў Бог неба і зямлю. Гэта пачатак. Але да гэтага моманта Бог, багаты мілатою, ужо выбраў нас да выратавання. Бязмерная веліч мілаты. У чым яна, гэта безмерная веліч? Звернемся да 2 раздзела Эфесянаў і ўжо будзем чытаць у перакладзе Сёмухі. «І вас, мёртвых, за злачынствы і грахі вашыя», кропачкі 3, і 5 верш, «ажыватварыў з Хрыстом, мілатою вы уратаваныя». Вось. Частка 1 верша і частка 5. Чаму так? А дзе 2, 3, 4? Мы да іх яшчэ звернемся, але спачатку трэба уцапіцца за галоўнае. А што тут галоўнае? А тое, што мы былі мёртвыя, і тое, што Бог, багаты мілатою сваёю, ажыўтварыў нас ва Хрысце Ісусе, і што мы выратаваны мілатою. Гэта галоўнае. І калі мы схапілі гэтае галоўнае, мы можам пераходзіць да не дробязяў, канешне, а да апісання ўсяго. Мы прачыталі 1 верш, частку 5, мінуючы 2, 3 і 4. Галоўнае мы зразумелі, ці нам сказалі пра галоўнае, і пасля таго, як мы зразумелі гэтае галоўнае, мы пераходзім да дэталяў. «І вас, мёртвых, за злачынствы і грахі вашы, у якіх вы калісьці жылі». Такія словы. Насамрэч, гэта зварот не толькі да эфесянаў, гэта зварот да кожнага веруючага чалавека, да кожнага верніка. Просто подумай, дорогая душа, ці можаш ты сябе ўявіць, што менавіта цябе, з усіх людзей, з усімі тваімі праблемамі і грахамі, менавіта цябе, з усімі тваімі праблемамі і грахамі, цябе, хто быў духоўна мёртвы, цябе, хто жыў дзеля сатаны, нават не ведаючы пра гэтае, і быў пад ягонай уладай, менавіта цябе ён ажыватварыў. Менавіта цябе. І гэта вельмі важна, менавіта цябе. Павел пералічвае доўгі спіс тваіх праблемаў, а потым цудоўны момант. Вось ідзе ліст праблемаў твоих, а потым цуд. Ажыватварыў, не гледзячы на гэтыя праблемы. Ёсць злачынствы, а ёсць грахі, і ты можаш не рабіць злачынстваў, але пры гэтым, калі ты не любіш Бога, тады ты грэшнік. Не абавязкова супрацьстаяць Яму, Богу, супрацівіцца Яму, але калі ты абыякавы да Бога, гэта грэх. Калі цябе няма аніякага інтарэсу да Яго, да слова Ягонага, да малітвы, да зносін з ім,
ты грешник, и ты мертвый у грехах своих. Ну, який такий грех? Не верить. Люди кажуть, я ж не забіў нікога. Я, і не скрал нічога. Не гледзячы на тое, што кожны трэці раз без талончыка ў трамваі ездзіш, дык, конечно ж, нічога не скраў. Гэта па-за рамкамі заставім. Запаведь ёсць, запаведь Божия. І яна кажа, «Полюбі Господа Бога твайго усім сэрцам тваім і ўсёю душою тваёю». Гэта запаведь. «Полюбі Господа Бога твайго усім сэрцам тваім і ўсёю душою тваёю і ўсім разуменнем тваім». Запаведь, гэта не опцыя. Хачу раблю, хачу не раблю, а хачу не раблю. Не, гэта не так. Таму што запаведь, парушэнне запаведзі – гэта грэх. А памятаеце, пакаранне за грэх? А пакаранне за грэх – смерць. Смерць. Люди часцяком думают, что тут такого? Не веру, не забіў же. Так, не забіў. А справа ў тым, што Бог ёсць творца усяго бачнага і небачнага. І Ён ёсць законатворца. Ён законатворца. Ён усталёўвае законы і сочыць за іх выкананнем. Усе законы Божыя абавязковыя для выканання. А невыкананне – гэта грэх. А грэх – гэта смерць. А грэх – гэта смерць. Расплата за грэх – смерць. Таксама піша апостол Павел. І апостол Павел малюе карціну жыцця чалавека без Бога. Гэта даволі доўгі спіс адхіленняў ад яго закона, ад яго стандартаў. Ён піша, што мы, веруючыя сёння, калісьці жылі згодна са звычаямі гэтага свету. Як жыве гэты свет, так і мы жылі. Жылі па волі д'ябла, жылі у плотскіх жадобах, жылі выконваючы пахаценне плоці і помыслаў і былі па прыродзе сваёй. Мы былі па прыродзе сваёй дзецьмі гневу, як і астатнія усе людзі, як і ўсе людзі. Былі дзецьмі гневу, бездухоўныя, мёртвыя, эгоцэнтрычныя, без заслуг перад Богом, без еднасці з ім. Які жах, які жах. Якая трагічная сітуацыя. І што? І вось што. Ён, Бог, па мілаце выбраў вас, выбраў нас, з усіх людзей, выбраў менавіта цябе і мяне таксама, удзячны яму, і ажыватварыў, даў жыццё, даў новае жыццё. Так, ты быў дзіця гневу, як і астатнія, ні горш, ні лепш, усе аднолькава мёртвыя, адзінакава мёртвыя. Ніхто не можа быць мёртвым более, чым мёртвым. Мёртвы ёсць мёртвы, як можна быць более мёртвым? Мёртвы і ўсё тут. 100%. І Слово Божие кажа нам, хто выконвае ўвесь закон і зграшыць у чым-небудзь адным, той робіцца вінаватым ва ўсім. Маленечкі, такой малюпасенькі грэх, а вінаваты ва ўсім. Таму я кажу, што мёртвы не можа быць мертвее мёртвага.
А вінаваты ва ўсім – гэта вінаваты ва ўсім. Ва ўсім. Во всех грахах. Во всем парушэнні закону. Гэта вінаваты в абсалюце. Усі аднолькава мёртвыя. І былі па прыродзе дзецьмі гневу, як і астатнія. Ты, кожны з нас быў дзіця гневу, як і астатнія, як і ўсе людзі. Па прыродзе успадкаваў ад Адама гэты грэх. Гэта спадчына ад Адама, нашая. Ён памёр, калі узяў за яблык там ці што расло. І духоўна памёр той же самы час. І мы успадкавалі гэтую мёртвасць ад яго. Усі мы аднолькава мёртвыя. Дык вось, а Бог, багаты міласэрнасцю, з вялікай сваёй любові, якою полюбіў вас, полюбіў цябе, менавіта цябе ажыватварыў з Хрыстом. Мілатою вы уратаваныя, мілатою ты уратаваны, мілатою ты уратаваная. Усе, хто паверыў у Хрыста. Бо ён так пажадаў. Бог так пажадаў. А мог бы, здрыганіся душа, а мог бы не пажадаць. Мог бы і не пажадаць. Услаўце Господа за тое, што ён пажадаў выбраць вас з усіх людзей. Менавіта цябе, каб ты, дарагая душа, мела жыццё вечнае. Выбраў менавіта цябе, мілатою ты уратаваная. 6 верш. Так, ты быў мёртв, а ён воскрэсіў цябе, менавіта цябе з Хрыстом. Алелуя. І пасадзіў на нябёсах, у Хрысце Ісусе, нават калі ты быў мёртвы ў грахах. У той час, калі Христос пакутаваў, а потым памёр на крыжы, а потым калі воскрос з памерлых, і тады Бог у Хрысце воскрэсіў і цябе. Тады, разам з Хрыстом. Яшчэ тады. Неверагодна. Як такое можа быць? Як-ніяк, а быць можа. Сама ты, дарагая душа, для сябе нічога не магла зрабіць, таму што ты была духоўна мёртвай. Не маліцца, не звярнуцца да Бога, не ўсвядоміць сябе грэшнікам, нічога. Усё для цябе зрабіў Бог па неверагоднай мілаце. І на тое у Бога была прычына, 7 верш, каб з'явіць у наступных веках, гэта пра сённяшні дзень, пра ўчарашні, пазаўчарашні, пра заўтрашні, калі не будзе другога прышэсця Хрыста, каб з'явіць у наступных веках найшчадрэйшае багацце мілаты сваёй. Нам трэба ведаць пра багацце мілаты, найшчадрэйшае багацце мілаты. Для чаго? Каб мы уславлялі яго, нашага Бога. Каб у будучыні з'явіць, што багацце мілаты, і калі мы зразумелі, калі мы бачым гэтае багацце мілаты, тады мы уславляем Бога. Алілуя! Слава цябе, вялікі Бог, за гэтую мілату. Найшчадрэйшае
найшчадрэйшы, навышэйшая ступень параўнання. Больш не бывае, больш не бывае. Найшчадрэйшае багацце мілаты для вас, для цябе, для кожнага. Бязмерная веліч веры. Слава Цябе, вялікі Бог, за ўсё. Отец, Сын, Святы Дух. Амен.